Безумоўна, Гродна – сапраўдны культурны і гістарычны цэнтр. Бо менавіта тут можна знайсці забудовы, якім 100, 150 і нават болей гадоў. Аднак так ужо сталася, плошчы, вуліцы нашага горада часцей захоўваюць памяць пра не такі далёкі, савецкі час. Вуліца сацыялістычная – адна з такіх. Сёння яна, напоўненая шумам машын, доўгая, прамая, пралягае праз стары цэнтр горада. Але якіх 100 гадоў таму яе выгляд быў інакшым. Яна не была такой працяглай. Аднак сацыялістычная – адна са старадаўніх вуліц нашага горада. Бо пачатак яе фарміравання адносіцца да 18 стагоддзя, калі на ёй яшчэ ў часы Антонія Тызенгауза пачалі з'яўляцца дамы для нямецкіх рабочых – баснякоў. У тую ж эпоху тут былі пабудаваныя і палацы магнатаў. Цяпер нават цяжка ўявіць сабе, што ў тыя далёкія часы сацыялістычная працягвалася толькі да сучаснай вуліцы Карбышева і называлася проста Басняцкай. Цяпер сучаснік на вуліцы сацыялістычнай можа сустрэць часцей будынкі пачатку 20-га стагоддзя. Цікавыя, непадобныя да іншых сваім аздабленнем. Напрыклад, да нашага часу добра захаваліся школьная сінагога і так званы дом з якарамі. Так званий будинок «Дом з якорями». Будувався він у 1912 році як амбулаторія єврейської больниці. У совєтський час тут був то туберкульозний, то скуровенерологічний диспансер. В останні часи навіть тут містилося таке відділення родильного дому. Свайго сацыяльнага прызначэння і зараз гэты будынак не згубіў. Таксама вельмі яркі прыклад мадэрна, асабліва выдзяляецца вось гэты драўляны ганак, які збольшага захаваў сваю першапачатковую задуму. Яшчэ адзін цікавы аб'ект – дом з ліліямі, цяпер будынак банка. Нядаўна быў адноўлены ў першапачатковым выглядзе. Захаваўся самы прыгожы, самы яркі прыклад мадэрна ў нашым горадзе. Так званы дом з ліліямі. Новыя гаспадары вельмі добра падышлі да рэстаўрацыі гэтага будынка, і мы яго зараз бачым у першазданнай прыгажосці, такім, якім гэты дом быў 100 гадоў таму назад. На першым паверсе была прыватная крама, а на другім паверсе жылыя пакоі. Кавалак вуліцы сацыялістычнай паміж Кірава і Карла Маркса існаваў яшчэ ў сярэдзіне 18-го стагоддзя, але гэты завулак доўгі час быў безымянным. У 19-м стагоддзі гэта была вуліца Гароховая, і яна цалкам згубіла сваю пабудову пры пажаре канца 19-го стагоддзя, таму усе будынку на былой вуліцы Гароховай пачатку 20-го стагоддзя. Мала хто ведае, цяперашні выгляд прамой і доўгай вуліца сацыялістычная набыла значна пазней, пасля другой сусветнай вайны. А да гэтага часу папросту яна складалася з 5 розных вуліц – Басняцкай, Банкаўскай, Гароховай, Дзям'янаўскай і Базарнай. Цяпер гэтыя вуліцы – адрэзкі паміж перакрыжаваннямі на сацыялістычнай. Кавалак вуліцы сацыялістычнай паміж Карла Маркса і вуліцы Свердлова быў пракладзены таксама ў канцы 19-го стагоддзя. Справа ў тым, што вуліца, которая злучала Дзем'янаўскую, ну, сучасную вуліцу Свердлова, з вуліцай Азёрскай, сучаснай Карла Маркса, шла зусім і іншай трасіроўкай, бо тут, дзе мы зараз з вамі знаходзімся, быў вельмі вялікі двор з вялікім палацам і камяніцай так званага рускага гетмана. Рускі – гэта, как бы, са слоў, бо гэта ўзята з карты шпіонскай, нямецкай,
Яна так, эта территория так была подписана. Русский — это значит православный гетман, то есть он имел православное веровызнание. От этого велизарного палацу и зараз захавалися крылы флигели этого палаца, которые хаваются глубокими подвалами у камяницах по улице Карла Маркса, справа, слева от меня. Уявите себе еще, ну, 150-200 годов тому назад, тут была перемычка с городской забудовы, и не было проезду, який мы зараз с вами маем. Треба отзначить, что апошние частки улицы помеж Карла Маркса, Свердлова и Парижской коммуны у 19-м стагодзе мели зусім іншую трассировку. А вот это незвыклый дом, незвыклой конфигурации формы, показывает трассировку былой улицы Демьяновской. И она не шла, как иде зараз проезжая частка у улицы Социалистичной, а вот под таким вот углом трошечку. Тут поворачивала на 90 градусов и уходила туда в обыход вот этой приватной территории двора гетмана. Тут тяжко сказать про Демьяновскую, как про улицу Социалистичную, потому что она частково выкористовывает трассировку в улице Свердлова, трассировку в улице Социалистичной. То есть тут территория кардинально поменялась. Вот у апошнія десятигоддзі фактично і пасляваенная, ну і на пачатку нават 20-го стагоддзя, калі вось прабівалася гэты перашеек, ужо зменена была трасіроўка старажытнай вуліцы Демьяновскай, а упамінаецца яна яшчэ ў сярэдзіне 16-го стагоддзя. Кавалак поміж вуліцей Свердлова і вуліцей Парижской коммуны. Так само у вуліцей Социалістичной йде не так, як шоу у довоєнний час. Тут вот, де ми бачимо швейне предприємство, на місці гэтага будинка до войны стояв велізарний, шиковний палац князей Агінських. Ён побудаваны быў яшчэ ў 18-м стагоддзі. Ну і ў 19-м, пачатку 20-го стагоддзя яго гаспадарчыя пабудовы ператварыліся ў шматпавярховыя даходныя дамы. Фактычна, двор Агінських ператварыўся ў такі жылы квартал городской забудовы, якая вот просто выпирала на сучасную улицу Социалистичную. Фактично по сучасному адресу улицы Социалистичной можно локализовать два топографичных объекта довоенных. Это сянный рынок. И он знаходился с паўднёвага боку вуліцы, с паўднёва-заходняга боку вуліцы, а с паўночна-ўсходняга боку вуліцы – вуліца Базарная, якая часткова захавала сваю забудову. Захаваўшыся кварталы, якія не былі разбураны бамбёжкай 41-го года, вельмі удала былі уключаны ў склад ансамбля пасляваеннай забудовы ў стылі сталінскага ампіра. Так, вуліца Сацыялістычная стала мець сапраўдны выгляд, які добра знаёмы сёння ўсім жыхарам і гасцям нашага горада Гродна.